Хвала Єсусу Христу! Сердечно вітаю вас, поважані сестри і брати, на нашій духовній зустрічі в Великім Пості, на дорозі до Великодня. І, справді, нехай же наша зустріча на цьому крижовому шляху допоможе нам сумісно помолитися і після надалі молитися друг за друга в наших життєвих випробуваннях на нашому життєвому шляху. Переживаємо цю дорогу крижовою, і менавіта так само духовно, що наш костел покуль зачинений, нема доступу до крижового шляху. Будемо кожну п'ятницю розважати крижовий шлях Єсуса Христа поводле форми святого Папи Яна Павла II. І охеруємо цю крижову дорогу, менавіта ласки Божої, всім, хто шукає Божої милосердності. Дорогі люди, схиляємо наше чоло перед першою стацією дороги крижової. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Стація перша. Єсус Христос в олівному саді. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе, бо про крижі муку свою світ откупив Ти. Вкленчиваємо або схиляємо голови і молимося Отче наш. Я пропускаю в сув'язі з часом, але ви можете натиснути телефон, затримати, помолитися Отче наш, чи потім Вітай Марія, чи Хвала Ісу, і далі розважаємо разом ці стоянні крижового шляху. Сад олівний, сад. В цьому слові уявляємо пригожий сад з різними пекними і плодоносними древами, як Лошадський сад, парк, многі парки по всій нашій Білорусі, в світі. Але і сад нам напоминає про райський сад. Рай. Але ж не, тут цей сад Гефсиманії олівний, сад смутку і горечі. Райський сад чоловік праз грех непослухмяності Богу в постаті Адама згубив. Люди на землі створяють пекні сади, парки, якби напомін тугу по загубленим саді райським, де все пригоже. Єсус на молитві в цьому саді олівним, як той садовник, але вже не лопатой, а своїми покутами, серцем вертає нам в духовному сенсі, єднаючи нас з Отцом Небесним про віру і любов до Бога і ближнього. Створяє в душах наших духовний сад, який триває вічно, небо. Пам'ятаєте з Євангелія плач Марії Магдалени біля гроба Господнього. Воскреслий Єсус їй об'явився, а вона думала, що це садовник. Так Збавитель з'являється садовником в душах наших, щоб ми плодоносили духовними плодами. Ти за нас терпів від ранів, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація другая. Єсуса видав Іуда. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе, бо про крижі муку свою світ откупив Ти. Вітай, Марія. Некілька тижнів тому ми з вами розважали, чому Папа Францишек у своєму посланні до чоловічества на юбілейний год просить звернути особливу увагу на бідних, хворих, помираючих з голоду і потребуючих.
Зараз ты сам зразумееш, якія адносіны да гэтага стаяння. Напамінаю яго словы папы Францішка. Няхай словы Езуса адгукнуцца і ў нашых сэрцах, як у вялікай прыпавесці аб апошнім судзе, кажа папа. Я быў падарожным, і вы прынялі мяне. Бо што вы зрабілі аднаму з гэтых братоў маіх меншых, вы мне зрабілі. Ісус існуе сапраўдны экалагічны доўг. За непрапорцыянальнай эксплуатацыі прыродных рэсурсаў. Як вучыць Святое Пісанне, зямля належыць Богу. І ўсе мы жывём на ёй як прыхадні і пасяленцы. Кніга Левітаў, 25 раздзел. Гэта нацяк на Іуду, якога пажада грошай, і як мага больш не давала яму спакою. А гэта ўжо хвароба, дыягназ. Хвароба невылечная, да гроба з кожным, хто на яе захварэў сям'і, сярод родзічаў ці народаў. Беднасць у свеце прысутнічае таму, што людзі бязмерна скаваныя сквапныя на грошы, славу падобнай Юдзе. Я самы лепшы, мудры, непаўторны. Гэтых трох апошні у точку. Такіх, як ты, ніколі не было. Гасподзь не паўтараецца, як станок на заводзе, які штампуе аднолькавыя формы, дэталі. Юдавы почерк прысутнічае да сёння. Многія ў свеце в Бога не вераць, а Іуду наследуюць. Таму Касцёл Христовы вымушаны заклікаць всіх багатых і владу маючых да ахвярнасці, падзяліцца з патрабуючымі беднымі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысце, змілуйся над намі. Стацыя 3. Езус асуджаны Сінедрыёнам. Кланяемся Табе, Езу Хрысце, і благословіме імя Тваё, бо праз муку і крыж Ты свет адкупіў. Хвала Айцу. Сінедрыён асуджае Ісуса рукамі рымлянаў. За што? За прапаведаванне добра. Рым да такога местачковага стану не апускаўся. Спачатку Пілат супраціўляўся. Няхай свае паміж сабою вырашаць, але што вырашаць? Праведнік навучаў пра добро і згоду, пра мір у сям'і і в сэрцы, пра любоў да ворагаў. Рым таксама за мір і спакой, але які? Матэрыяльны, сыты, панис et спектакулум, хлеба і відовішчаў, зрелішч. А Ісус прапануе і прапаведуе большае за салаты і бульбу, заахвочвае да духоўных дабротаў. І менавіта, каб мы задавальняліся менавіта гэтай радасцю духоўнай. І тут ужо распачынаецца канфлікт. Рымская імперія кажа: мы ж далі ўсё для жыцця, гэтага жыцця зямнога. А Ісус дае другую ежу для жыцця без конца, вечнага жыцця. Сінедрыён і Рым гэтага не зразумелі. Паўстаў канфлікт. Асудзілі Ісуса Хрыста на крыж. Пілата цікавіла правда, але не до конца. Адмахнуўся. Што такое правда? Каб не думаць і дажыць спакойна
да пенсії, матэрыяльных благах. Слугі Сінедрыёну таксама не пажадалі прыслухацца і каб не задумацца, а што такое правда, адмахнуліся ад Хрыста, а з ім адкінулі всю глыбіню Божай правды і далей чакаюць на Месію паводле іхняга разумення правды. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрышце, змілуйся над намі. Стацыя 4. Пётр адмаўляецца ад Езуса. Кланяемся табе, Пане Езу Хрышце, бо праз крыжы муку сваю свет адкупіў ты. Тут молимся, Ойча наш. Ісус в папярэдніх стацыях маўчаў. Хто ён? Аж Пётр выказвае сваё сцвярджэнне пра Хрыста. Я яго не ведаю. Значыць, ён сведчыць пра асобу, пра якую яму гавораць. Для суду гэта ўжо дастатковы аргумент, што сведка ведае, аб кім ідзе гаворка. Цяпер зразумела, што Ісус быў на судзе. Адмовіцца – гэта азначае пацвердзіць. Бо калі няма асобы, няма і мовы. Няўжо выгавар далі, а фізічнай асобы няма, яна што, віртуальная? Але крыжовы шлях, як шлейф, вядзе ўсіх сведкаў на гару Галгофу. Сярод яўрэяў да сёння няма пісьмовых сведчанняў асуду Ісуса Хрыста і яго крыжовай смерці. І вядома чаму. Таму што гэта было пазаштатнае асуджэнне. Як самага небяспечнага праступніка раз і перад рымскім намеснікам чужынец. Гэта была дробязь, не вартая ўвагі. Тым больш асудзілі Ісуса на смерць не ў Іерусаліме, а па-за мурамі у палацу Пілата. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрышце, змілуйся над намі. Стацыя 5. Езуса судзіў Пілат. Кланяемся табе, Пане Езу Хрышце, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў ты. Вітай, Марыя. Скінуць віну на другога, на чужаземца, бо свае бы не асудзілі ніколі. За што асуджаць? За многа аздароўленых, вылечаных, якія знайшлі мір і спакой, як у сваім сэрцы, так і ў сем'ях. Людзі знайшлі сябе. Ісус рабіў дабро свайму народу. Распачаў гэта рабіць сярод свайго народа, каб перайсці да ўсяго чалавецтва, да сённяшняга дня, да нас з табою. І ён перайшоў ужо 2000 годдзі прамінула. 3 распачалі. Не верачы, што мы хочам ад Ісуса Хрыста, каб перастаў аздаравляць духоўна, каб не вёў да збаўлення, всё гэтае не перашкаджае чалавеку працаваць в розных вытворчасцях, всё зямное, а духоўнае панад чысцінёю духа. Выконваць усе абавязкі сумленна. Дык што ж стае завадаю? Калі з намі Бог, хто супраць нас? Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрышце, змілуйся над намі. Стацыя 6.
Jezus biczowany i koronowany cierniami. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryście, bo przez krzyży muku swoją świat odkupił Ty. Chwała Ojcu. Cierni – to człowieczy kolki niedowier Bożej miłosierności, jaki ranić nie настільки голову Збавителя, jak Jego boskie, lubiacze serce. Doверьте mnie, ja перемог świat z jego всеми złościami, tymi szczypami. A czym wy jeszcze chcecie перемогти jego, ten świat? Swoją mądrością, bogactwem, słowami, długimi годами. Ісус каже: «Я był, есть i буду wśród was». A gdzie ty był do Chrysta? Chrystowa moc we wsielęckich soborach robiła cudy. A Bóg cierpliwości i sucieszenia niechaj zrobić was однодумцами поміж собою, каже апостол Павел Римлянам в 15 разделе. Юбилейный год może być ważną możliwością lepsz odkazać na pilną potrzebę ewangelizacji, nagaduje Papa Franciszek u swoim posłaniu do wszystkich nas. My przeżywamy nad bacznymi cierpieniami człowieczeństwa, a Jezus Chrystus baczy cierpienie, nasze cierpienie wewnętrzne, cierpienie dusz ludzkich, bo mianowito dla tego On przyszedł w świat u Bożym Narodzeniu i cierpieć takie przyniżenie w Wielką Piątnicę. Grzeszne człowieczeństwo, świat wielmi potrzebuje tej ofiary. Bo Chrystus ubiczowany, ukrzyżowany, to nasza lusterka, stan naszych dusz. Ofiary krzyżowej, jaka oczyszczaje i daje zbawienie. Jak ty już zrozumiał, kolki będzie istnieć w świecie człowiek, настолько będzie протягиваться, rozpościerаться. Tak, Wielka Piątnica zbawienia nad grzesznym człowiectwem. Ty za nas cierpiał od rana. Jezu Chryście, zmiłuj się nad nami. 7 stacja. Jezus bierze krzyż na swoje plecy. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryście, bo przez krzyż muku swoją świat odkupił Ty, Ojcze nasz. A Ty, czyj krzyż niesiesz? Ty. Kolki my cierpimy od ludzkich krywd, obmowów, oczernienia, drewnych uczynków. Za tego ludzie gubią zdrowie, son, nawet życie. Jezus wziął krzyż nie swój, a nasz. Nasze grzechy. Aby my mieli możliwość nieść i wykonywać spokojnie swoje obowiązki na chwałę Bożą, dobra семьи i naroda. A my zajmujemy się obmowami, oczernieniem, grzechami. Doверься Jezusu Chrystu, robi dobro, i Bóg Tobie dopomógł. Jakże często my stajemy świadkami, kiedy osądzają innych nagowory, zamiast robić dobro słowem i czynem. Nie zabieraj cudzych grzechów na swoje sumienie. Jak Jezus nastawiaje? Mowa wasza niechaj będzie tak, tak, nie, nie. Что zwyż od tego, od złego. Nie sądzicie i sądzimy nie będziecie. Покиньте суд Богу.
Чуємо тут зворот папи Францішка. Божий суд, як наприкінці нашого життя, так і наприкінці часов. Не впадайте в страх. Суд Бога, який є любов'ю, не може не ґрунтуватися на любові, особливо над тим, чи дійничали ми в відносинах до найбільш потребуючих, у яких присутнічає сам Христос, суддя. Коли робимо добрі вчинки, і суддя Христос для нас милосердний. Ти за нас терпів од ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 8. Симон Киринеєць допомагає Єзусу нести криж. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, бо проскрижи муку свою, світ откупив Ти. Вітай, Марія. Ось вам і отказ на попереднє стояння. Роби добро і отримаєш узнагороду. Кинь наперед і знайдеш, каже народна мудрость. Господь Бог знагородить, коли будемо милосердними і пам'ятати про потребуючих у їхній біді. А яка сьогодні прослойка, частка насельництва на землі знаходиться в найбільшій потребі і в якої? Яка частка? Все чоловічество сьогодні знаходиться в духовной бедности, галече, беднейшее от Адама в раї. Той, хоч мев фігові листя, прикривав свою наготу. А сьогодні люди хваляться своєю безбожною наготою, своїм безстидством в словах і учинках. Живуть так, якби Бог зовсім не існував. Завжди так підкреслює у своїх казаннях шановний арцибіскуп Тадеуш Кондрушевич. Ми, мов, самовистачальний, хутко, штучний розум буде нам допомагати. Послухай, що на це каже апостол Яков у своїм посланні Сьогодні у нас плани на завтра, але ви не ведаєте, яким буде завтра ваше життя, бо ви пара, яка з'являється на імгненні, а потім зникає. Замість того, ви повинні були б сказати, коли Господь захоче, тому кожний, хто ведає, як робити добро і не робить, той чинить грех. Ти за нас терпів од ранов. Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 9. Єзус зустрічає єрусалимських жінчин. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, бо проскрижи муку свою, світ откупив Ти. Хвала Отцу. Так, сьогодні діється і в храмах Білорусі. Там на набоженствах амаль одні жінки. Розумій, зустрічають Ісуса Христа, який заходить, проходить поміж нас, з вишенням небесних, у часі святої мши. Єзус на алтарі в найсвятейшому сакраменті. Це було б ще нічого, а навіть радосно. Але ж де вони зустрічають ці жінки Ісуса? У святині Єрусалимській, на горі Фавор під час перемінення, на врочистому вході Єруса в Єрусалим пальмовою неділю. Ні,
І яшчэ раз не. Яны сустракаюць яго на крыжовай дарозе, аблітага крывёю і ўвесь в ранах цела Христова. Пасля бичавання выглядала як адна рана. Плачуць, бо. А магчыма, адной другой маці сын ці муж там сярод жаўнераў крычыць, штурхаючы Христа. Або там в Іерусаліме застаўся адзін другі, якія бичавалі Христа всю ноч, а пасля такой в кавычках працы стомленыя спяць дома. Плач жанчын над Ісусам. Плач і смутак намного глыбейшы, чым мы яго бачым на гэтых візерунках. Там душа крычыць і млее за знявагі Христа і сорам, боль за сваіх сыноў, мужоў і братоў, бязбожных, няверуючых. А ў церквах і касцёлах нашыя маці, жонкі, сёстры, думаеце, з чым ідуць у Божий храм? Думаеце, што заўсёды ідуць толькі ў поўнай радасці? Памыляецеся. Яны нясуць в сэрцах сваіх дзяцей, сыноў, мужоў, братоў, няверуючых, якія сваім далёкім ад Бога жыццём, без шлюбу, без споведзі, без малітвы, опушчанасць, нерасп'янства, разводы, грызня. Так бичуюць Ісуса Христа, глумяцца над ім, зневажаючы ближніх. Што ближняму робіце, мне робіце, кажа Збавитель. Бедныя маці і жонкі, спачуваю вам, малюся за вас. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 10. Езус прибіты да крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, бо праз крыжі муку сваю свет адкупіў Ты. Ойча наш, тут молімся. Так было задумана. Кім ведаеце менавіта пеклам? Так і да сёння свет намагаецца пакончыць з Христом, выконваючы дырэктыву сатаны і пекла, якая напісана крывёю святых мучанікаў. Свет крычыць, няма Бога. Чуем адусюль крыкі і вераск. Если Бога няма, дык навошта рабіць столькі намаганняў і шуму? Калі ўсе зразумелі, убачылі, што на Марсе няма жыцця, няма, дык няма, кропка. Пакіньце гэтых цёмных веруючых, яны самыя пойдуць в заняпад. Ім стане сорамна, калі прагрэс навукі і тэхнікі будзе набіраць усё большыя абароты. Але ж не забудьце, паважаныя, што нават на вяршыні прагрэсу патрэбныя людзі сумленныя, адказныя і паслухмяныя. Гэта аснова хрысціянскага выхавання. Што сказаў фарысей Синедриону пра першых хрысціян, якія пераследавалі? Пакіньце іх, калі іхняе вучэнне ад людзей загіне разам з імі. Калі ж яно вучэнне ад Бога, тады вы ваюеце супраць самога Господа, не пераможаце. З Богам змагацца, людзей насмяшыць. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 11. Езус абяцае сваё валадарства разбойніку, які пакаяўся.
Кланяемся Табе, Пане Езу Христе, бо праз крыж і муку сваю свет адкупіў Ты. Вітай, Марыя. Я прыйшоў, кажа Христос, каб збавіць тое, што загінула. Памятаем прыпавесць пра нас, прабачце, пра блуднага сына. Сын прапаў і знайшоўся. Бацька радуецца. Так, у трагедыі на Галгофе домінуе не цярпенне, паважаныя людзі. Не злосць чалавечая там дамінуе, не грэх, не сатана, а Божая міласэрнасць пануе менавіта на Галгофе. Прабачэнне з любові да ўсіх людзей. Ці мы зразумеем калі гэтую таямніцу? Разбойнік, падобна блуднаму сыну, прапаў в жыцці, адкінуты всімі, толькі не Богам. І знайшоўся, дзе? На крыжы, каля Хрыста. Гасподзь не адкінуў, не закрыўся, як все людзі яго адкінулі на Галгофу на крыж. Але пасылае свайго сына, каб збавіў. Ці разумееш сутнасць гэтай ласкі? Задумайся, чалавеча, чаму ты не давяраеш Христу і яго міласэрнай любові? Прымірыйся з Богам. Не ваюй з Богам і ласкай Божаю. Бо ці мы таксама патрабуем Божай міласэрнасці. І як гэты разбойнік, трэба звярнуцца нам да Христа. Бог цябе любіць. Нават калі все адыдуць ад цябе і асудзяць, толькі не Христос да апошняга твайго дыхання будзе каля цябе. А кожны з нас калісьці стане на парозе апошняга дыхання. Хто туды на крыж да раскаянага разбойніка змог ці зможа зайсці? Хто? Акрамя Христа. Толькі Ён змог. Все асудзілі. Ісус прабачыў. Як добрый бацька прабачыў блуднаму сыну. Так, Христос прыняў яго в нябесны дом. Дом свайго Айца. Сапраўды, кажу табе, сёння ты будзеш са мною в раі. Христос бачыць всіх нас на наших штодзённых крыжах цярпеннях. Бо яго крыж, так як і калісьці на Галгофе, знаходзіцца пасярод нас. Чалавецтва. Паўстае пытанне. А па якой старане ты трываеш, вісіш каля Христа? Каешся ці не давяраеш? Падумай, і я падумаю. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змілуйся над нами. Стацыя 12. Маці і улюбёны вучань пад крыжам Езуса. Кланяемся табе, Пане Езу Христе, бо праз крыжы муку сваю свет адкупіў ты. Хвала Айцу. У папярэднім стаянні позіг Христа быў скіраваны на раскаянне і пакору грэшніка-разбойніка. І неба пачула гэта адразу. Гэтае раскаянне для нас навука. Давярайма Богу у пакорнай малітве і будзем выслуханы. А цяпер у гэтым стаянні позіг Христа і Езуса скіраваны
на вірних йому маці і любого вучня. Божая опека завсёды чуває над вірними братами і сестрами. Читаємо: «Я вже не називаю вас слугами, бо слуга не ведає, що робить його господар. Я ж назвав щабрами вас». Ісус Христос, прибитий до крижа, зробив два заповіти. Ён доручає чоловічеству самое дорогое – мать свою. Сын, вунь мачі твоя. Про другий заповіт почуємо у наступному стоянні. А як ми виконуємо заповіт Христовий в відносинах до його Матері Богородиці? Чи пам'ятаємо про її в своїх молитвах, беручи же є приклад послухняності Господу Богу і виконання Його святої волі? Не шанувати Богородицю, яка дала світу Збавителя, якого ми вшановуємо, це перечить волі і словам Христовим, сказаними з крижа. Син, вунь мачі твоя. Бережи її, слухайся її. Задумайтеся, хто не шанує Матері Божою, або її зневажає своїми вченнями. Христос і тобі, брат і сестра, каже: вунь Матері твоя, прийми її в своє життя і дом свій у вірі і молитві, праз Марію до Христа. Ти за нас терпів од ранов, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 13. Ісус помирає на крижі. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, бо праз крижі муку свою світ откупив Ти, Отче наш. Ісус виконав все поводле волі Отця Небесного. Чоловічество познало і прийняло Його вчення. 12 апостолів і множество вучнів, які пойдуть у світ напоминати чоловічеству, що є ще одно життя, вічне, і до його треба підрихтуватися – небо. Треба надіти духовну вопратку з святого хресту, шлюбу, молитви і добрих учинків. Небо – це не земна матерія, яка проминає, в'яне, стареє і помирає. Ентропія дихає нам у потилицю. Небо духовное, святое і вічне. І апошнє слово, як заповіт, керує Збавитель до Отця Небесного: Отче, в Твої руки отдаю я дух мой. Не тіло моє, а дух мой. Розумієте? Боже, допоможи і нам мудро цінити дар життя земного часового, каб не переоцінити його понад небесне, духовне. Назираємо, як люди з головою окунаються тільки в дочесне життя. Це всі часові блага, яке так само даровано нам, творцям. А де твоя подяка за те все, що маєш? Чому говоримо: я все маю, Бог мені не потрібний? А подякувати Богу? Не подякують Богу за дар життя і не задумуються над цією правдою. А правда то,
до крижа прибіта. Треба вертатися до Христа. Ти за нас терпів од ранов, Єзу Христе, змилуйся над нами. Стація 14. Єзуса зняли з крижа і поклали у могилу. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе, бо праз крижі муку свою світ откупив Ти. Вітай, Мария. Все мы ведаем, что не гроб-пахавальня тут головная мета крыжовых терпений Збавителя, а его величное могутное воскрешение. Як читаем послание Папы Францишка на юбилейный год. Послухайте. Найбольш переконавчае сведчанне мучеников, якія непахісныя в сваёй веры ва ўваскрэслага Христа, змаглі адмовіцца ад жыцця тут, на зямлі, каб не здрадзіць Христу свайму настаўніку і збавителю. Мучанікі прысутнічаюць ва ўсе эпохі і ў наш час, як паслядоўнікі жыцця, якое не ведае канца, кажа Папа Францішак. Мы павінны захоўваць іх сведчанне, каб наша надзея была плённай. Мучанікі належаць да розных хрысціянскіх традыцый, працягвае Папа. Таксама яны з'яўляюцца зернем еднасці. Мучанікі паміж всімі веравызнаннямі, таму што выражаюць экуменізм крыві. Такім чынам, што адбываецца з намі пасля смерці, запытвае Папа. З Езусам за гэтым парогам смерці знаходзіцца вечнае жыццё з Езусам, якое заключаецца ў поўнай еднасці з Богам і ўдзеле в яго бясконцай любові. Тое, што мы цяпер жывем надзеяй, мы ўбачым на справе. Шчасце, прызванне кожнага чалавека, мэта, якая датычыць кожнага. Паслухайце пасланні да рымлянаў. Бо я перакананы, навучае апостол Павел, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ніякое іншае стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай. Рымлянам 8 раздзел. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Єзу Христе, змилуйся над нами. Дякую за молитовний уділ у розважанні крижового шляху. Взнагародь вас, Божа, і допоможи на вашій життєвій дорозі. Примите Божие благословление. На дорогу в Великом посте благословление Бога Всемогутного, Отца і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас, ваші сім'ї і на всю Білорусь, і застанеться назавсьоди. Амен.